Уладзімір Дубоўка. «Дарагая каханая». Чытае Гардзейчык Таццяна Уладзіміраўна, настаўніца беларускай мовы і літаратуры дзяржаўнай установы адукацыі «Ясеньскі вучэбна-педагагічны комплекс», дзіцячы сад, сярэдняя школа. Дарагая, каханая, залатая, ці ты чуеш, як цяжка мне? Можа, косы твае расплятаюць там, далёка, далёка дзесь. Не магу расказаць я пра тое, што ля сэрца і ў сэрцы маім. Я не знаю даўно супакою, а ці варта каго маліць? У сцюдзёным адчаі сціскаю, ашчапірыўшы рукі і чало. Твая постаць маўклівая такая, нібы вусны працяў замок. Як лісты вераснёвыя ў прочкі, разлятаюцца думкі мае. Толькі здалі панікліва крочаць каля сцен камяніц, каля дрэў, вышчыраючы хіжы са шчылін, мкнуцца думкі мае ратаваць. Што зрабілі мы ім, дзяўчына? І чаму гэты крык? Не твая, залатая, каханая, дарагая. Адно знаю, іду і пайду. Хай і пекла ля воч мільгае, не супыніць маю хаду.